QR-код 5. Другая палова 17 стагоддзя. На тэрыторыі Рэчы Паспалітай, нягледзячы на спыненне ваенных дзеянняў, працягвае нарастаць сацыяльна-эканамічны і палітычны крызіс. У 1668 годзе кароль польскі вялікі князь літоўскі Ян Казімір Ваза заракаецца пасаду. Гэта той самы кароль, за часамі якога біліся сумна вядомыя баратынкі і тымфы. Манетныя двары часова прыпыняюць сваю дзейнасць. На рынку высока цэняцца добрыя старыя манеты, выбітыя некалькі дзесяцігоддзяў таму. За часамі караля Яна III Сабескага выпускаецца срэбная манета наміналам 6 грошаў, шастак. У вітрыне пад нумарам 8. На аверсе партрэт караля ў лаўровым вянку і рымскай тозе. Год чаканкі 1683. Пачатак 18 стагоддзя прыносіць новыя выпрабаванні для Рэчы Паспалітай. Паўночная вайна 1700-1721 гадоў спрыяе яшчэ большаму заняпаду дзяржавы. Беларускія землі на 2 дзесяцігоддзя становяцца тэатрам ваенных дзеянняў. За часамі Аўгуста II Моцнага адбываюцца апошнія, па сутнасці сімвалічныя эмісіі Вялікага княства Літоўскага, выпуск 3 грашовікаў, пробнікаў 1706 году, і 6 грашовікаў, шастакоў. Наступны кароль Рэчы Паспалітай, Аўгуст III, стаўленік так званага хаўрусу 3 чорных арлоў, Прусіі, Аўстрыі і Расіі, працягвае біццё манеты, але ўжо толькі польскіх наміналаў. У вітрыне пад нумарам 10 прадстаўленыя 3 порты, 2 з якіх адчаканеныя ў 1754 годзе ў Лейпцыгу, а таксама шастак. Адбываюцца грашовыя рэформы, якія не прыводзяць да стабілізацыі і паляпшэння фінансавага стану дзяржавы. У краіне працягвае квітнець шляхецкая анархія, якая дасягае крайніх межаў. Магнаты папросту ігнаруюць і так прывідную ўладу караля. Як выказваецца ў гэты час князь Радзівіл паніка Ханку, кароль сабе каралём у Кракаве, а я у Нясвіжа. Узнікае такая з'ява, як прыватныя грошы, манеты з надчаканкаю ці кляймом магната. Сярод экспанатаў пад нумарам 29 медны грош з кляймом МС. Мяркуецца, што гэта манаграма аднаго з прадстаўнікоў роду сапегаў, Міхала. За часамі караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага праводзіцца грашовая рэформа, у выніку якой адбываецца упарадкаванне манетнай сістэмы дзяржавы. Цяпер яна выглядае наступным чынам. Медзь – гэта солід, паўгрош, грош і траяк. Білён – грош і 2 грошы. Срэбра – 4 грошы, 8 грошаў, паўталер і талер. Золата – гэта дука. У вітрыне пад нумарам 11 можна пабачыць некалькі узораў гэтых часоў. Медныя, солід, паўгрош, грош і траяк. Білённы 2-грашовік, а таксама срэбныя манеты наміналам 4, 8 і 10 грошаў. На манетах партрэт апошняга караля Рэчы Паспалітай, а таксама ягоны вензель. Да канца 18 стагоддзя некалі магутная дзяржава страчвае сваю моц і робіцца полем змагання замежных інтарэсаў. Гэта прыводзіць да першага падзелу Рэчы Паспалітай. 5 жніўня 1772 году шэраг земляў адыходзіць да Прусіі, Аўстрыі і Расіі. Усходняя частка Беларусі, уключна з такімі гарадамі як Полацак, Віцебск, Магілёў і Гомель, апынаецца ў складзе Расійскай імперыі. 23 студзеня 1793 года у выніку другога падзелу Рэчы Паспалітай да Расіі далучаецца цэнтральная частка Беларусі з гарадамі Барысаў, Менск, Слуцак і Пінск. На астатняй тэрыторыі Польшчы і Вялікага княства Літоўскага размяшчаецца расійскае войска. Гэтыя падзеі прыводзяць да паўстання пад кіраўніцтвам ураджэнца Беларусі Тадэўша Касцюшкі, якое выбухае ў сакавіку 1794 года. Мэта – аднаўленне дзяржавы ў былых межах.
Для вырашэння фінансавых пытанняў паўстанцкая найвышэйшая нацыянальная рада арганізуе выпуск першых у гісторыі Рэчы Паспалітай папяровых грошай, скарбовых білетаў, якія забяспечваюцца не каштоўным металам, а дзяржаўнаю зямлёю. У насценнай вітрыне злева пад нумарам 1 прадстаўленыя дзве банкноты наміналам 4 і 5 злотых. На купюрах 5 злотых выявы гербаў Польшчы і Вялікага княства Літоўскага. Адна са ступеняў абароны, рэльефная пячатка з надпісам на польскай мове, пячатка дырэкцыі скарбовых білетаў. Свабода, цэласнасць, незалежнасць. Унізе ад рукі пастаўлены парадкавы нумар і подпісы двух камісараў Нацыянальнай рады. Банкноты наміналам ад 5 да 1000 злотых выпускаюцца ў выглядзе чэкавых кніжак. Адразаюць так, каб палова надпісу «Білет скарбовы» засталася на карэньчыку кніжкі. Папяровыя грошы паўстанцаў нядоўга знаходзяцца ў абарачэнні. У выніку паразы паўстання адбываецца трэці падзел Рэчы Паспалітай. Станіслаў Аўгуст Панятоўскі заракаецца пасаду. У склад Расійскай імперыі ўключаны землі заходняй часткі Беларусі з гарадамі ў Горадне, Берасце і Наваградак. Каб пачуць працяг гісторыі грашовага абарачэння на тэрыторыі Беларусі, адскануйце QR-код пад нумарам 6. Дзякуй за ўвагу.